Сарамлівы ад прыроды, Пятро заўсёды адчуваў сябе няёмка і быў нязграбны сярод людзей незнаёмых, асабліва ў прысутнасці дзяўчат і жанчын. Тым больш цяжка было яму знаёміцца з настаўнікамі і настаўніцамі ў такім душэўным стане. Ён не мог вымавіць слова, не мог адказаць на жарт. Да таго ж ён не ўмеў гуляць у валейбол. Упершыню гэты недахоп стаўся яму страшэнна ганебным. Пятро згараў ад сораму. Ён сядзеў збоку і з рэўнасцю глядзеў, як весела гуляюць на пляцоўцы. Не адводзіў вачэй ад Сашы і Владзіміра, заўважаючы кожны іх рух, ловячы кожнае слова, якое яны гаварылі адно аднаму. Яны гулялі ў адной камандзе, былі ўвесь час побач і, як здавалася Пятру, знарок білі па мячы адначасова, каб дакрануцца адно да аднаго. І ўвесь час весела смяяліся. Між іншым, Пятро пачуў, як Владзімір сказаў ёй: «Што гэта ваш брат такі бука? А яшчэ студэнт». Саша ішла дадому вясёлая, узрушаная гульнёй і гарэзліва пазірала на свайго каханага, разумеючы, чаму ён такі. А Пятро ішоў пануры, маўклівы, злосна збіваў дубцом прыдарожны быльнік, узнімаў пыл нагамі, не шкадуючы сваіх ненадзейных чаравікаў і адзіных штаноў. «Чаго ты сапеш, як кавальскі мех?» Са смехам спытала Саша. Ён не адказаў. «Ці не раўнуеш ты часам?» – жартавала далей яна. «Вось гэта мне падабаецца, а ты ж увесь час даказваў, што гэта перажытак. А ты чалавек новы, перадавы, і раптам заразіўся перажыткамі. Ха-ха-ха!» – смяялася яна. «Чаму ты маўчыш?» Яму нечага было сказаць, бо сапраўды ён увесь час сцвярджаў, што рэўнасць – гэта ганебная пляма мінулага, якая непазбежна павінна знікнуць у людзей сацыялістычнага грамадства. Але гаварыць няпраўду Пятро не хацеў. Няхай ведае, што ўсё з-за яе паводзін. Ён яшчэ доўга ішоў моўчкі, не адказваючы на Сашыны кпіны і жарты, потым сумна сказаў: «Я пайду». «Куды?» – не зразумела Саша. «Да бацькоў. Куды ж я магу яшчэ пайсці?» Саша адразу змоўкла. Куды падзелася яе гарэзлівасць? Яна не ведала, што адказаць. Не магла сказаць «ідзі», бо гэта значыла б бадай, што выгнаць яго, і не магла прасіць. Не дазваляла гордасць. Яна ўздыхнула. «Цябе чамусьці не ўзлюбіла Аня». «А чаго ёй любіць мяне, калі…» Ён не скончыў, але Саша здагадалася, што ён хацеў сказаць, і пакрыўдзілася да слёз. «Як табе не сорамна?» Яго суцешыла крыху і ўзрадавала, калі ён убачыў, што вочы яе поўныя слёз. У іншых абставінах ён, напэўна, страшна ўсхваляваўся б, калі б адчуў, што пакрыўдзіў яе. І цяпер у яго з'явілася моцнае жаданне прыгарнуць яе, пашкадаваць і памірыцца. Але рашэнне пайсці, якое ўзнікла нечакана, рабілася ўсё больш цвёрдым, і ён не даў волі сваім пачуццям. Саша зразумела яго так, што ён пойдзе назаўтра раніцой, і гэта крыху супакоіла яе. А можа, перадумае за ноч? Але калі яны прыйшлі на кватэру, Пятро адразу ж пачаў збіраць свой партфель, укладаць дзённікі і вершы. «Ты куды?» – здзівілася Саша. «Пайду», – упарта паўтарыў ён. «Зараз?» – яна глядзела на яго спалоханымі вачамі. «Увечары няма поезда, і машын ужо не будзе на рэчыцу. Куды ты пойдзеш?»
А я і не пайду на твою рэчыцу па гэтай агіднай дарозе. Ён раптам адчуў сябе ў ролі пакутніка. А вядома, што нішто не надае гэтулькі ўпартасці і рашучасці, асабліва ў юнацтве, як адчуванне, што ты пакутуеш. Пятро адварочваўся і глытаў слёзы, шкадуючы самога сябе, але цяпер, безумоўна, уже ніякія ўгаворы спыніць яго не маглі. Куды ж ты пойдзеш? Пайду цераз Дняпро да Сожа, а там будзе відаць. Можа, поеду на параходзе, можа, пайду далей на шашу. Ты звар'яцеў, праз лес і балота, проці ночы. Не пушчу, не пойдзеш. Яна рашуча загарадзіла дзверы. Ён іранічна усміхнуўся і ўзяў у рукі партфель. Надзеў кепку, намерваючыся выходзіць, але не ведаючы, як прайсці міма яе. Ты камандуй кім іншым. Ты дурань. Вядома, я дурань, бо ёсць разумнейшыя. Божа мой! Прастагнала яна, але, відаць, зразумела, што затрымаць яго немагчыма, і саступіла з дарогі. А абед? Ты пойдзеш без абеду? Раптам успомніла яна. Але роля ўяўнага пакутніка страшная і смешная роля. Чалавек такі бясконца выдумляе сабе новыя пакуты. Не трэба мне твой абед. Ён сказаў гэта з такой злоснай упартасцю, што Саша жахнулася. Нейкая недарэчнасць можа загубіць іх каханне, дружбу. Папрасіць, паклясціся, што яна кахае аднаго яго, што ўсё, што ён выдумаў, глупства? Не, у яе таксама ёсць гордасць. І хоць ёй, магчыма, было ў 100 разоў цяжэй, чым яму, і хацелася заплакаць наўзрыд, яна стрымана і сурова сказала: «Што ж, калі ты такі, ідзі». Яму вельмі хацелася спытаць, які такі, але пабаяўся, што гэта можа стаць крокам да прымірэння. Да я пакладу яблык на дарогу. Не трэба мне яблыкі тваёй прагнай гаспадыні. Яблыкі не гаспадыні, яблыкі мае. Яна падышла, сілком узяла з яго рук партфель і пайшла за занавеску, дзе стаяў яе ложак. Выйшла адтуль і, аддаючы партфель левай рукой, адначасова працягнула правую. Ідзі, будь здароў. Яна баялася, каб не заплакаць, і хацела, каб хутчэй усё гэта скончылася. Ён моцна сціснуў яе руку і, не могучы з-за слёз вымавіць слова, хутка павярнуўся і пайшоў, абмінуўшы на кухні спалоханую і здзіўленую дачку гаспадыні, якая, мусіць, чула іх размову. Пятро пайшоў праз сад, і калі ўжо выйшаў на дарогу, раптам пачуў ззаду Сашын голас: «Петя!» Ён спыніўся. Яна падышла, пільна паглядзела ў вочы яму, напэўна, чакаючы, што ён скажа. Пятро маўчаў. Тады яна абняла і моцна пацалавала. Упершыню пацалавала сама. Потым павярнулася і ў подбег рушыла назад. Ашаломлены, ён ледзь не кінуўся следам за ёй, але ўпартасць перамагла. Наіўная юнацкая ўпартасць.